5, 6, 7, 8. Mińsk, Warszawa, wszędzie jestem sama. Szukam kodu do własnego ciała. Czy to już jesień, czy takie pojebane lata? Dychają ciężej, czekam na koniec świata. Mińsk, Warszawa, wszędzie jestem sama. Szukam kodu do własnego ciała. Ale zimno, jakbym była martwa. Ubieram czapkę, czekam na koniec świata. Вітаю сябры, працягваем жывы эфір на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава і моя сённяшняя госця, як вы ўжо напэўна здагадаліся, гэта спявачка Чорнаброва Паліна Дабравольская. Вітаю, Паліна. Вітаначкі, даражэнькі, вітаначкі ўсім, хто глядзіць зараз гэты эфір. Ну, сёння мы сабраліся тут, каб паразмаўляць пра новы альбом Паліны, які называецца «Міла» і які, уласна кажучы, злучае вось гэтых беларусаў-эмігрантаў з беларусамі не-эмігрантамі. Такі мосцік пракладае, ну, як я разумею. Ну, але яшчэ ўсё ж болей паказвае нашае цяперашняе жыццё, што мы раптам сталі білінгвамі, так, што мы размаўляем на некалькіх мовах, ну і крыху стрэсуем і сумуем. Ну, раней былі білінгвамі расейскамоўна-беларускамоўнымі, а зараз ужо як бы крыху змяніўся пазл, скажем так. Так, як табе, дарэчы, твой пазл цяперашні польска-беларускі? Ну, мне падабаецца. Я думаю, што калі б мне было некамфортна, я б не напісала цэлы альбом, хоць я не пісала яго не сама, разам у дуэце. Вось, таму я думаю, што было бы дзіўна казаць, што мне зусім не падабаецца, і як бы тады былі б зусім іншыя пытанні на такіх спатканнях. Вось, мне вельмі комфортна з польскай мовай, я даволі хутка яе вывучыла, ніколі не хадзіла да рэпетытара? Да рэпетытара, хадзіла толькі, можа, на заняткі 3-4 да маёй калежанкі. Гэта было яшчэ да таго, як я пераехала ў Польшу. І гэта было так, каб проста зразумець, што гэта такое, таму што я ведала, што я паеду ў Польшу. Вось, але гэта было так, проста зразумець, як чытаюцца літары, і калі прыехаць у Польшу, каб я магла прачытаць, што там на шыльдзе дзесьці напісанае. А потым проста я адразу трапіла ў асяроддзе польскамоўная, тэатральная, і як бы музычны слых, напэўна, дапамагае ў гэтым вельмі моцна. Давай пра альбом. Альбом называецца «Міла», і «Міла» — гэта тваё альтер-эго, як я ўжо прачытала, так? Калі ты як бы не адчуваеш сябе Чарнабровай альбо Палінай Дабравольскай, ты становішся Мілай. Ну, не ведаю, ці можна так як бы вельмі дакладна, моцна падзяліць, таму што увогуле ідэя альбома «Міла» і само імя «Міла» з'явілася першасна нават не ў мяне, а ў маёй жонкі, таму што яна хацела як бы сама зрабіць гэта як бы як свой матэрыял, і ідэя напісання і першыя нейкія строкі, нейкія кавалачкі тэкставыя з'явіліся яшчэ 2 гады таму. Пачалі пісацца, скажем так. І потым мне гэта ўсё замялася, і вось улетку мне было прапанавана, нават не прапанавана, я запыталася: слухай, ты там штосьці пісала? Давай, можа, паглядзім, што там было. І мы паглядзелі тэксты, паслухалі, паразмаўлялі, і я такая: давай гэта зробім. І мы пачалі крыху перакшталтоўваць, так, «Мілу» пад нас абедзвюх і пад мяне таксама. І вось ідэя гэта з альтер-эга, яна ж не толькі тое, што каб людзі слухалі, што гэта менавіта я, альбо менавіта Чорнаброва, альбо альтер-эга там Паліна Дабравольская, whatever. Але гэта «Міла» можа стаць альтер-эгам кожнай асобы, якая слухае альбом. Таму што мне падаецца, што ў кожнай песні і ў кожным нейкіх радках можна знайсці штосьці сваё, тое, што блізка, альбо тое, што далёка, альбо што забытае, што хацелася б нагадаць сабе. І «Міла» гэта такі зборны вобраз, мне падаецца, для мяне, по крайней мере, але, канешне, як альтер-эга можна пра яе казаць як пра нейкую мяне таго перыяда,
калі мне добра было, часам ёсць таксама, але з гэтым усё складаней зараз. Я думаю пра Мілу як пра сябе вольную ад розных абставінаў, вольную ад нейкага меркавання іншых людзей, ад якая Міла, якая робіць тое, што хоча, і выказваецца як хоча, і самае галоўнае, не баіцца распавядаць і пра свае пачуцці. А на якую аўдыторыю вы разлічваеце? Ну, мае соцсеткі кажуць, што мая аўдыторыя гэта ад 24 до 35 год. Але гэта беларусы, палякі, эмігранты? І беларусы, і палякі, і эмігранты, эмігранткі. Мне падаецца, што, як я казала, кожны можа знайсці тут штосьці сваё, таму што, напрыклад, нейкія песні, о дзіво, так, залетелі больш на польскую аўдыторыю. Некаторыя песні, напрыклад, цалкам, вось адзін ролік у мяне залетеў на украінскую аўдыторыю. І мне вельмі прыемна было там чуць там сотні каментароў з падзякай там за беларускую мову таксама, што гэта цікавае спалучэнне. Дзесьці наадварот, напрыклад, вось тое, што мы чулі Мінск, Варшава, wszędzie jestem sama, то больш на беларускую, канешне, аўдыторыю спрацавала, таму што як бы ну, было бы для мяне дзіўна, калі б Мінск не спрацаваў. І вось гэтае параўнанне, спалучэння, яно працуе менавіта на беларускую аўдыторыю. Таму мне падаецца, што, улічваючы, што няма асобы ў свеце, якая б не была асобай мігранцкай, хаця б у каранях, у ДНК, няма чыстай крыві нідзе. Усе мы мігранты, усе мы дзеці мігрантаў, імігрантак, усе мы внукі, праўнукі мігрантаў, мігрантак. Таму дзесьці мне падаецца, што можа адгукацца асобам любой нацыянальнасці і любых месцаў жыхарства. Дарэчы, вось гэтыя самыя тэксты для альбома. Я так разумею, што твая жонка ўсё ж збольшага пісала іх. На палову. Просто... Некаторыя песні ёсць цалкам напісаныя тэксты мной, некаторыя, напрыклад, цалкам напісаныя Кэй, а некаторыя ёсць зміксаваныя. Але мне проста цікава, як вы вось гэты самы мікс рабілі, таму што яно гучыць вельмі натуральна. Такое ўражанне, што беларуска-польская мова, што гэта нейкая такая свая асобная мова. Это я просто вельмі цікавае пытанне, я хочу яго сабе яшчэ таксама запісаць, таму што мне падаецца, такое часта пытаюцца пра гэта. Справа ў тым, што, напрыклад, розных тэкстаў, з рознымі тэкстамі была розная сітуацыя. Напрыклад, быў тэкст, не ведаю, тое ж «Зімно», так, тая ж песня, якую мы пра там Мінск, Варшава, прыпеў. Першапачаткова Кэй напісала тэкст вельмі такі ў маёй стылістыцы, вельмі моцны, вельмі, скажем так, экспрэсіўны і вельмі такі рэвалюцыйны, скажу так, па энергетыцы. Але потым, калі мы пачалі збіраць іншыя трэкі, разумець, што ў нас як, то мы неяк проста пасядзелі і думаем, што хочацца нейкай больш лагоднай, напрыклад, атмасферы альбо чагосьці больш такога хатняга, больш далікатнага. І Кэй цалкам перапісала ўвесь тэкст, а я напісала прыпеў да гэтага тэкста. І атрымалася, што мой прыпеў у параўнанні як бы побач з вельмі далікатным і тонкім тэкстам гучыць як бы моцна, як бы са сваім меркаваннем, са сваёй пазіцыяй, і менавіта ў такой як бы камбінацыі яно працуе. Таму што калі тэкст быў вельмі такі ж моцны, як і прыпеў, і калі тэкст быў з такой падачай, як бы, і калі тэкст быў разам з музыкай вельмі востры, то яно так моцна не спрацоўвала. Ну, мы таксама удваіх мы ўсё-такі працуем у тэатральным
асяроддзі. І ў нас ёсць нейкае адчуванне як бы і драматургіі, і у мяне рэжысуры, то бок як куды накіраваць слухачоў. У некаторых, напрыклад, тэкстах было так, што калі штосьці напісала, а я сказала, слухай, я хачу вось некаторыя фразы, я вельмі хачу тут вставіць беларускую, і я некаторыя просто вырваныя фразы, я іх перапісывала як бы з беларускай рыфмай, рытмікай, з падобным як бы вайбам, з падобнымі эмоцыямі, але перапісывала па-беларуску. Альбо на некаторыя была такая, у адной з песен было так, што кай вельмі доўга не магла яе дапісаць, тэкст, і не разумела, як бы, што як яшчэ можна сказаць, і мы ўдваіх сидзелі, і я як бы накідывала беларускія фразы, і мы як бы вось такі пінг-понг таксама гуляліся. То бок мы разам, напрыклад, сидзелі дома, і мы маглі гуляцца ў такі моўны пінг-понг і записывалі гэта. То бок гэта быў сапраўды вельмі цікавы працэс. Мне падаецца, гэта быў найцікавшы працэс з усіх альбомаў, якія былі мной напісаныя. Дарэчы, сябры, Паліна Дабравольская, спявачка Чорнаброва, госця нашай студыі. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, то бачыце, напэўна, такія класненькія стыкеры, якія тут у нас на стале ляжаць, і вы бачыце QR-код. Па ім вы можаце, уласна, зайсці і паслухаць альбом «Міла», пра які мы сёння гаворым, на ўсіх пляцоўках. Дарэчы, мне вельмі падабаецца, як ты піярыш свой альбом, як ты яго рэкламуеш. Вось гэтая такая цудоўная вісюлька, як яе назваць, якая ў цябе зараз на шыі вісіць, гэта таксама альбом, гэта ж флешка. Гэта менавіта... Каму я паказваю мікрафон, вось бачыце, я думаю ўжо, што тут камера, я паказваю. Гэта менавіта альбом. Такі вось мерч я сабе прыдумала, таму што усе мы ведаем, што спадзяюся, усе мы ведаем, а хто не ведае, я паўтаруся, што стрымінгавыя платформы амаль нічога музыкі не дастаюць, ніякіх грошай за тое, што яны там робяць. Гэта прадукт, каб фокус быў. Як это зрабіць? Прадукт капіталістычны, ад гэтага, ад стрымінгавых платформаў атрымліваюць грошы толькі уладальнікі гэтых платформаў. Ну і мы вырашылі зрабіць такую штуку. Ой, што это? Гэта флешка. Гэта флешка, дзе... я з'язджаю ад камеры. Гэта флешка, яе можна вставляць куды заўгодна, куды хочаце, у машыну. І я тут яшчэ спецыяльна зрабіла такую гравіроўку, Чорнаброва, ЧБ. Паспрабавала зрабіць крышачку сваім гэты мерч. І каб крыху вярнуцца да вытокаў, да носнікаў USB, CD, якія зараз вяртаюцца ў моду, таму што ўсе хочуць все-таки падтрымліваць, спадзяюся, усе хочуць падтрымліваць жывых артыстаў-артыстак, і гэта заўсёды можна зрабіць праз пакупку фізічных альбомаў. Напрыклад, вось як у мяне флешка, дарэчы, на канцэрце будуць яшчэ прадавацца, мне засталося 10 штук толькі, і можна будзе купіць на канцэрце ў Варшаве. А таксама ёсць такі класны сервіс, называецца Bandcamp, і там можна купіць таксама лічбавыя альбомы музыкаў розных. Напрыклад, ты просто, грубо кажучы, не ведаю, за 30 злотых набываеш сабе той же самы альбом «Міла», і яго просто сцягваеш сабе на комп альбо на телефон, і «Міла» заўсёды з вами. Вось. Таму так, я вырашыла ў гэтым альбоме пайсці так, таму што я выпадкова знайшла гэтую флешку, і мне падалося, што яны вельмі адпавядаюць стылістыцы «Мілы» і альбому. Ну, так, гэтыя стразікі, яны вельмі упрыгожваюць таксама ўсё. І все думаюць, што гэта рознае, і все як бы запытваюцца, што гэта.
так хтосьці пытаецца ці гэта не ведаю памада так ці гэта напрыклад з таблеткамі яшчэ думаю что там таблеткі кулон такі адмысловы кулон адмысловы так ніхто нават не здагадваецца што гэта флешка з новым альбомам вось таму такая неспадзяначка. Дарэчы, як ты характарызуеш стылістку якой ты працуеш? Я прачытала што ты гэта называеш эмігранцкі хіп-хоп і што гэта такая нішавая штука. Ну эмігранцкі хіп-хоп я ніколі так не казала, не ведаю, можа это тэатральны хіп-хоп на беларускай мове. Эмігранцкі гэта такое. Так, тэатральны хіп-хоп. Ну, чаму тэатральны? Таму што всё-таки бэкграунд нікуды не падзенеш. Напэўна, і ў тэкстах, і ў музыцы і мы шмат дадаем нейкай вобразнасці, каб слухаць і можна было уяўляць нейкія сабе месцы, карцінкі, пачуцці. Але збольшага я нават не называю гэта нават тэатральным хіп-хопам, збольшага я называю это альтэрнатыўным хіп-хопам у спалучэнні з музыкай электроннай і крыху фолкам. Всё роўна там ёсць фолкавыя мелодыі, канешне. Напрыклад, як у песні «Бес», якая у фіце з хорам спевы запісаная у гэтым альбоме. Вельмі раю паслухаць. Яна адна з маіх найлюбімейшых песен з гэтага альбома. Вось. І збольшага альтэрнатыўны хіп-хоп называю гэта так. Таму што у альбоме вельмі шмат такіх адсылак да хіп-хопа нулявых і таксама да канца там 90-х нулявых. Там ёсць класічны нават хіп-хоп, вось трэк «Шкоднічка», гэта цалкам ён зроблены пад класіку хіп-хопа. Вось. А ёсць і больш альтэрнатыўныя рэчы, дзе змешана усё разам. Хіп-хоп разам з хорам, разам з чыткай, spoken word, разам з фолкам, і гэта ўсё напхана ў адну песню, напрыклад, як «Віслачанка», але, мажліва, гэта таму і стае крыху тэатральнай рэчаю, таму што я калі слухаю, напрыклад, пераслухоўваю той же самы трек «Віслачанка», то для мяне ён адразу будуе вельмі шмат вобразаў у галаве. Можаш зачытаць крыху ці праспяваць нам? А тут людзі пытаюцца. Напрыклад, з той же самай «Віслачанкі» гэта тэксцік, пачатак, першы куплет, які вельмі моцна адлюстроўвае вось гэтую хімію польскай і беларускай мовы і тое, як я, пішучы тэксты, спалучыла яе. Ну і зачытаю вам кавалачак. Siedzę nad Wisłą, baczu Swislacz. Moje adlustrowanie rozmyte w myślach o domu. Twar już nie mój, ale moja rzeczywistość. Siedzę i zmieniam swoją przeszłość na przyszłość. Mowu na język, tik, tik, puf. Zaraz wybuchnie. Skup się, zachowaj poczucie, po tym wystawić na rzutce. Za ile kupisz? No, то такі кавалак, я калі яго пісала, то я акурат дзесьці шла па Варшаве і у мяне заўсёды з сабой, канешне, тэлефон і заўсёды з сабой нататнік. І гэта быў, напэўна, такі першы тэкст з вельмі моцнай камбінацыяй моваў. Таму што ў некаторых трэках можна пачуць збольшага, напрыклад, польскую з устаўкамі нейкіх беларускіх. У некаторых трэках, напрыклад, «Мара Нара», он цалкам па-беларуску з некаторымі словамі, толькі там 2-3 словы па-польску, альбо яшчэ дадаткова па-ангельску. А менавіта гэта прыклад такой моцнай камбінацыі унутры тэкста, унутры сказаў, і мне падабаецца, як гэта гучыць. Ты пісала альбом з разлікам на тое, што ты зможаш як бы інтэгравацца ў гэтую культуру і выйсці нейкім чынам на польскі рынак? Я думала пра гэта. Канешне, хацелася, потому што папярэдні альбом «Кома» неяк у нас не вельмі атрымалася Ён быў англамоўным, так? Ён быў англамоўны, і гэта было так, што таксама спачатку быў зроблены спектакль, і потым альбом, то бок ён як бы не вельмі увайшоў у, скажем так, спіс маіх любімых, але з Мілай
крыху іначай. Я зразумела, наколькі інтэгруецца гэта пасля першага рылса, калі я першы рылс зрабіла па-польску. Ён адразу набраў як бы 1000 праглядаў, і я такая, ага, в Польше по-польску. Як бы все ясно. Тое, што заўсёды казалі і кажуць, што як бы тут по-польску гэта ясна, але тут вельмі моцная музычная сцэна. Тут вельмі моцная і развітая хіп-хаповая сцэна. І як бы туды таксама прабіцца нелёгка, але тут ёсць прастора. Ёсць прастора для вымаўлення, ёсць прастора для кожнай асобы, мне падаецца. Я туды, канешне, яшчэ не ўвайшла і не ведаю, ці ўвойду ўвогуле, але было б класна, канешне, паўдзельнічаць у нейкіх канцэртах з польскімі спевакамі, спевачкамі, не толькі хіп-хаповымі, но і класна, калі полькі і палякі прыйдуць на канцэрт, мне падаецца, ім гэта можа спадабацца, гэты вайб ад музыкі. І я спецыяльна некаторыя рэчы, канешне, былі прыдуманыя на польскую аўдыторыю, і канешне, шмат у тэкстах і ў альбоме шмат крытыкі, як бы не толькі людзей увогуле, так, але і крытыкі, скажем так, нацыяналізма, ксенафобіі, з якой я сутыкаюся. Але і не толькі я, таму што, напрыклад, з-за таго, што шмат тэкстаў пісала Кэй, то там таксама вельмі шмат і ейнай пазіцыі па пытанні правоў квір-асобаў у Польшы, па пытанні таго, што ўсё роўна страшна там на вуліцы выходзіць і так далей. Таму тут моцная пазіцыя не толькі з майго боку, а з боку і асобы з Польшы. Ты сур'ёзна сустракалася з ксенафобіяй менавіта ўжо пасля таго, як выпусціла альбом? Не, толькі, можа, у каментах штосьці, але гэта было такое, што гэта было вельмі смешна. Я падумала, наконец-таки я атрымала польскі хейтарскі камент. Гэта нейкі чувак напісаў, што трэба ўжо разделаться с вашей диктатурой, с вашим Лукашенко, пайсці разделаться с вашим Лукашенко, каб всякие гэтае левацкое гувна паспердаляла с Польши. Но на что я как бы отказала ему: браво, так давайте, идите. Нарэшце хоць нехта выказаў гатоўнасць. Хай як бы усімі руками ногами за. Калі ты пойдзеш і гэта зробіш, ну то як бы мы з задавальненнем вернемся, чувак. Тут такое пытанне. Таму я вучуся са свайго боку таксама жартаўліва адказваць на каментары і не прымаць гэта блізка да сэрца. Мне падаецца, што Міла мне ў гэтым вельмі моцна дапамагае. Таму што яшчэ год-два таму я бы, напэўна, з'ела сябе за такія каментары, а зараз мне просто прикольна, і я думаю, што, господі, як людзі цікава жывуць. Эміграцыя цябе ўзбагаціла? Як ты лічыш? Фінансава не. Фінансава не, таму, калі ласка, прыходзьце на канцэрт. Мне трэба заплаціць за аренду. 28-го, мы яшчэ пра гэта паговорым, 28 числа, гэта паслязаўтра. Паслязаўтра, да, трэба заплаціць за аренду в інаім зале. Але ці яна мяне узбагаціла? Ну, як мінімум, адной мовай больш, сям'ёй больш. Нейкім шырэйшым, не ведаю, поглядам на свет, што яшчэ тут можна прыдумаць нам? Хутчэй, напэўна, больш катэгарычным поглядам на свет. Калі раней я думала, яны там таксама, яны, напэўна, маюць штосьці добрае. Не, калі людзі забіваюць людзей, яны іх забіваюць. Калі яны іх гвалцяць, то яны іх гвалцяць. Так. Наадварот, як бы у мяне працавалася як бы больш жорсткая пазіцыя сацыяльная і палітычная, і светавая. Вось. Таму я думаю, што у Міле акурат гэта моцна адлюстравана, я думаю.
у другой частцы альбома, конечно, потому что першая заўсёды яна такая больш лайтовая, і я звычайна, калі раю слухаць альбом, то я раю слухаць ад пачатку до канца, таму што ў гэтым таксама праглядваецца там гісторыя змены Мілы. Міла змяняецца, я змянілася, мы ўсе змяняемся, і можна адсочыць гэты працэс. У эміграцыі табе прасцей быць спявачкай альбо ўсё ж актрысай, рэжысёркай? Всё цяжка. Всё нічога з гэтага не проста. Я 3 ўжо гады таму вырашыла, у мяне была стабільная як бы праца і ў Мінску, і потым пры пераездзе я працягвала яе тутай здальня, але потым вырашыла паспрабаваць цалкам на артыстычнае фрылансерства. І вось ужо як бы 3 гады трымаюся, былі праекты, а ў гэтым годзе я яшчэ разумею, што канец папярэдняга года таксама быў даволі цяжкі, але вось гэты год пакуль што я разумею, што мне на бліжэйшы час няма праектаў, і я як бы гэта цяжка зразумець, што вось у мяне, напрыклад, ёсць будзе нейкі заробак у чэрвені, а да чэрвеня трэба дажыць, скажам так. Вось, таму пакуль што трымаюся на фрылансерстве, але ўся артыстычная праца, што б гэта ні было, музыка, тэатр, акторская, рэжысёрская праца, гэта ўсё вельмі складана. Гэта вельмі цяжка, таму што ўсё роўна у соцыуме культура не лічыцца за працу, так? Нават у дэмакратычна развітай краіне. Нават у дэмакратычна развітай краіне гэта не лічыцца за такую ж самую працу на адным узроўні з іншымі, скажем так, нармальнымі працамі. Напрыклад, там, не ведаю, IT, альбо нават проста ў нейкіх кавярнях, альбо там, не ведаю, якая-кольвек. Займацца культурай гэта нават горш, чым займацца адукацыяй. Як бы не ведаю, што яшчэ дадаць у гэтую тэму, таму што з коштамі тое ж самае. Як бы ты спрабуеш цешыцца хаця б чымсьці. Вось зараз выйшаў альбом, цешымся гэтым. Будзе канцэрт скончыцца, далей будзем думаць пра жыццё. Але ты, здаецца, была са сваім моноспектаклем двойчы ў Карэі. Туды рэдка даязджаюць беларускія творцы. Па-мойму, гэта толькі ты і Слава Кміт з фільмам. Так. Фільм называецца «Лебедзіная песня» Фёдорова Озерова. Так. Дарэчы, глядзела фільм, мне спадабаўся, вельмі добры, цікавы. І так, я таксама сябе схапіла на думцы, што гэта быў першы беларускі спектакль у Карэі і быў двойчы. Гэта было вельмі прыемна, я марыла пабыць у Карэі, але звычайна такія выезды гэта не за аплату. То бок за свой кошт? Не, яны, напрыклад, могуць аплаціць квіткі і пражыванне. У сэнсе няма ганарара. Няма ганарара. То бок ты туды як бы едзеш, яны аплочваюць як бы квіткі, ёсць дзе пажыць, але часам яшчэ класна, калі яны даюць нейкія грошы, каб там, не ведаю... Сутачныя, але залежыць, як бы... Гэта проста класна туды з'ездзіць. Як бы я ехала туды з пустой валізай, каб прывезці усякага ўсяго, тым больш, што я як бы таксама зацікаўлена і кей-попам, і карэйскімі рознымі шоу і так далей. То мне было вельмі цікава. І увогуле даведацца, як там гэта ўсё выглядае, як выглядае тая Карэя. Вось. Але, гэта кантакты збольшага. Вось, напрыклад, калі я была першы раз, то хтосьці быў на гэтым спектаклі у Сеуле і запрасілі мяне на фестываль праз паўгады вось у суседні горад з Сеулам. І мы туды з'ездзілі. Вось. А так, пакуль што ўсё. Увогуле, на твой погляд, ці падобнае жыццё беларускіх творцаў у эміграцыі вось на тваё жыццё збольшага?
У сэнсе іншых? Так, ты ж, напэўна, як бы стасуешся са многімі, Ну, ва ўсіх аднолькава. Я думаю, што ва ўсіх аднолькава. Што мяне больш заўсёды цікавіла і здзіўляла, што па сутнасці у мяне жыццё не змянілася. Змянілася толькі, у сэнсе змянілася толькі тое, што больш кантактаў, нейкія больш цікавыя паездкі, больш цікавыя праекты, але я думаю, што калі б мы мы яшчэ засталіся ў Мінску, гэта таксама развівалася б як бы ў тым жа накірунку. Адзінае, што, канешне, трэба плаціць за кватэру вельмі шмат, але і ўсе грошы сыходзяць на арэнду, але мы ведаем, так, што ў Польшы найгоршая, проста найвышшыя кошты арэнды жылля. А так, у Мінску ўсё было тое ж самае. Я скончыла акадэмію мастацтваў і як бы у тэатрах ты нікому не патрэбная як акторка, як рэжысёрка цябе ніхто не прапусціць, таму што тыя ж самыя гэтыя старыя дырэктары тэатраў сядзяць там па 20-30 год і рэжысіруюць, і як бы гэта ўсё працягваецца і працягвалася, таму як акторку цябе нікуды не бяруць, як рэжысёрку цябе нікуды не бяруць, што ты ідзеш робіш спектаклі на незалежных пляцоўках. Як ОК-16, як быў другі паверх, дзе я таксама зрабіла сваю прэм'еру спектакля першага «Пакой памірае». І як бы для мяне, калі я пераехала, і тут для мяне, конечно, стала больш мажлівасцяў для нейкіх там, і тут можна сябе прыткнуць, і тут, і тут, і тут, і тут. Але я таксама разумею, некаторых, хто 10, 15, 20 год працавалі на стабільнай працы ў тэатры. Можна сказаць, все за них рабілі, як бы ім трэба было толькі там, не ведаю, выйсці на сцэну і сыграць. І для них, конечно, гэта неба і зямля. Тое, што камусьці з іх трэба працаваць яшчэ на нейкіх працах, акрамя тэатру. Для мяне гэта заўсёды так было. Я заўсёды дзесьці працавала і на гэтыя грошы ставіла свае спектаклі першыя. А для тых, хто працаваў у тэатрах, у рэальных тэатрах, то для них, канешне, жыццё змянілася кардынальна. Вось, таму я думаю, што я проста была крыху раней прыгатаваная на тое, што ніхто табе нічога не дасць, і трэба самой сваімі рукамі ўсё рабіць. А у польскіх тэатрах хапае сваіх актораў, якім таксама трэба праца? Абсалютна. Гэта першае, з чым я спаткалася, калі пераехала ў Польшу. Я приехала, мы пачыналі свой праект у новым тэатры ў Варшаве пра вязняў і палітвязнак беларускіх 1.8М. Так. І гэта першае, з чым мы сутыкнуліся, мы пазнаёміліся з цудоўнымі акторамі, маладымі, у маім узросце нават маладзейшыя за мяне там на 4-5 год. Мы з імі сустрэліся, і яны працавалі ў тэатры, але на бары. Яны працавалі, яны рабілі там каву, напоі, то бок яны як бы ў тэатры, але не ў тэатры, яны не працавалі як акторы. І гэта тая ж самая сітуацыя, я такая, ага, а вось вам Польша, вось вам Еўропа, людзі. Тым больш, як бы Польша вельмі такая тэатральная краіна. Тэатральная краіна, але таксама як у нас хаця б адна акадэмія мастацтваў, скажем так, адзін курс акторскі на год выпускаўся, не ведаю, як зараз. Тут у кожным вялікім горадзе свая акадэмія. У кожным, так, ёсць у Варшаве, ёсць в Кракове, ёсць ва Вроцлаве, у Лодзі таксама. І кожны год некалькі як бы па курсу актораў, то бок гэтым акторкам няма куды ісці. Ніхто іх у тэатры таксама не возьме. Вось як бы яны маюцца. Гэта все тая ж праблема таго, што культурныя працаўніцы і працаўнікі культуры як бы і не патрэбныя, а ў тэатрах сядзяць як бы тыя ж самыя людзі. І што рабіць? Як змяняць гэты свет? Гэта ўжо такое пытанне, што рабіць? Ствараць сваё, але гэта вымагае зноў жа такі фінансаў, хутчэй стойкасці і сілаў маральных. Таму што трэба проста прыняць, напрыклад, бо тэатр гэта такая рэч, якую ты не зробіш, гэта не як музыка і не як іншыя таксама віды мастацтва. Ты працуеш над спектаклем, напрыклад, на працягу доўгага часа. Калі ты там
пішаш нейкую п'есу, да, то ты потым можаш, напрыклад, яе выдаць, так? Але калі ты як бы ставіш яе, мінімум некалькі месяцаў працы з акторамі, гэта вельмі вялікі высілак. І вось у вас штосьці атрымліваецца, напрыклад, праз паўгады, альбо праз там 2, 3, 4, 5 месяцаў атрымліваецца нейкі спектакль. І вам удалася, не ведаю, атрымаць рэзідэнцыю, грант на тое, каб паказаць яе. Вы яе паказваеце, і потым больш ніколі не паказваеце. Таму што больш няма, як бы, трэба знайсці грошы на наступны паказ. Ніхто проста так вас на сцэну нідзе не пусціць, каб арендаваць, не ведаю, сцэну, нават нейкую самую такую малюткую, ну, мінімум, не ведаю, там, 3000 злотых, плюс яшчэ тэхнікам трэба заплаціць, святло, гук, а трэба ж яшчэ і рэпетаваць, і трэба памяшканне для рэпетыцыі, ты ж спектакль дома не прарэпетуеш, як бы, на першых парах можна. І атрымліваецца так, што вось ты робіш спектакль, ты паўгады укладаеш усё на тое, каб штосьці зрабіць, тое, што для цябе важна, тое, што для іншых важна, і ты ведаеш, што гэта як бы не проста так, і што гэта як бы твоя прафесія. І трэба быць гатовай да таго, што незалежныя праекты могуць паказацца 1-2 разы і больш ніколі. У мяне ёсць некалькі спектакляў, якія тут створаны, якія былі паказаны 1 ці 2 разы. Хаця ў гэта было ўкладзена вельмі шмат. І фізічна, і ментальна. Ну, гэта так, ну, да гэтага не прыгатуешся проста. Нават калі думаеш, все, я готовая, я разумею, што мы пакажам 1 раз, ну ты ад гэтага менш не будзеш укладвацца. Таму што ты не можаш менш укладвацца ў тое, што тебе цягне, так. На жаль. На жаль, но это тэатр. Ну, а цяпер пра канцэрт давай. 28 числа. Канцэрт. Так, канцэрт крыху лягчэй арганізаваць, але канцэрт вельмі залежыць ад слухачоў-слухачак. І як бы зараз звяртаючыся ў камеру. 28 гэта паслязаўтра. Апошні дзень зімы. Лютага. Мы будзем з вами праваджаць зіму і сустракаць весну у клубе «Хмуры» ў Варшаве. Гэта 11 лістапада 22, вось такой прыгожы адрес, будзе мой канцэрт, прэзентацыя новага альбома «Міла». Мы прыгатавалі вельмі шмат класных рэчаў. Не толькі тое, што я буду змяняць касцюмы мінімум 3 разы. Таму што без нейкай тэатральшчыны, канешне, мне ўжо не цікава рабіць канцэрты. Вось, таксама будзе шмат цікавых дадаткаў да альбома, нейкую мінімальную сцэнаграфію мне захацелася зрабіць. Я сардэчна запрашаю. Вельмі класна спяваць і рабіць сваю працу для людзей, якія ёсць. Вось, таму запрашаю. Ёсць яшчэ квіткі, усім хопіць, таму калі ласачка. Падтрымлівайце жывых артыстаў, пакуль яны жывыя. Ну і, канешне, спампоўвайце сабе плыту, альбом, так, Bandcamp, альбо просто слухайце, вось QR-код, у нас тут ён перыядычна з'яўляецца. Флешку таксама, калі што, вось у такім выглядзе альбом можна на Bandcampе таксама купіць, альбо можна купіць на канцэрце. Выглядае прыгожа. Дзякуй. Ну што, дзякуй вялікі, Паліна, што завітала. Дзякуй вялікі. Спявачка Чорнаброва, Паліна Дабравольская, сёння была госцяй нашага жывога эфіру. Мы размаўлялі пра новы альбом «Міла», які, уласна, і будзе прэзентаваны 28 лютага ў клубе «Хмуры». Заставайцеся з намі, сябры, у нас праз 20 хвілін зноў будзе музычная тэма. Гурт «Ірдарат» завітае у госці да Змітра Лукашука. Ну, а потым Змітр Лукашук ужо выйдзе на сувязь разам з Вадзімам Пракоп'евым, і зноў ваша любімая палітыка будзе тут і цяпер. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Добрага дня. Сядзę nad Wisłą, бачу свіслач. Маё адлюстраванне розмыта в myślach o domu. Twar ужо не мой, ale moja rzeczywistość. Siedzę i zmieniam swoją przeszłość na przyszłość. Mowę na język, tik-tik. Zaraz wybuchnie, skup się, zachowaj poczucie, kapotem wystawić na rzutce. Za ile kupisz? Warszawska syrenka, сучасность legenda, что треба by zostać przyjętą.